вітання. Гэта Еўрарадыё, музычная рубрика «Такога вы не чулі», Маша Калеснікова пры мікрафоне. Сёння мой госць, гэта чалавек, які зараз знаходзіцца далёка ад Беларусі, ён жыве ў Шатландыі, яго завуць Константин Карман, і ён былы удзельнік былога гурта «Herpes Salon». Костя, прывітанне. Прывітанне з-за паўночнага мора. У вас там холодна зараз? Ну, градусов 10. Боже, а у нас плюс 30 і страшная залева. Вось я зараз ехала на запіс і рэальна вельмі страшна ў Мінску. Так, дарэчы, пра надвор'е гэта тыпова брытанская фішка размаўляць. Так што... Нормально. То бок, у прынцыпе, ты з такога не надта спякотнага Мінску пераехаў таксама ў такое нармальнае, натуральнае для цябе надвор'е, так? Ну так, тут узімку, тут каля нуля, летам 15, 17, 18, 20 гэта зусім горача. Класна. Ну, у нас зараз добра тут. У плане менавіта надвор'я, а ўсё астатняе ты, напэўна, сочыш за тым, што адбываецца ў Беларусі? Канешне. Саджу кожны дзень, мне цікава, перажываю, канешне, і... Так, ну, паглядзім. Ты, дарэчы, пойдзеш галасаваць 9 жніўня? А я не ведаю, тут мне, напэўна, будзе вельмі далёка. Трэба будзе ляцець на самалёце і не атрымаецца. Ну, бач... Калі было электроннае галасаванне, пытанняў не было, але ж мы яшчэ пакуль да гэтага не ведаем. Ясна. Ну, ведаеш, некаторыя людзі, я ведаю, менавіта на гэты час прыязджаюць сюды, у Мінск, бяруць адпачынак, той, хто жыве за мяжу, і едзе ў Мінск. Ты не плануеш? Я б з задавальненнем, самалёты ж не лятаюць у нас зараз. Ну, можа быць па-рознаму. Даволі праблематычна, але калі будзе магчымасць, я прыеду. Так. Класна. План ёсць. Костя, давай зараз пра музыку ўсё ж. Мы ж менавіта для гэтага тут сабраліся, як кажуць. Слухай, ну, я так разумею, гледзячы па тым, што ты пачаў выкладаць песня за песняй, так, на SoundCloud і дзяліцца музыкай у Фейсбуку, ты не спыняўся у плане таго, што ствараў песні. Ці ўсё ж была нейкая паўза, пасля чаго табе захацелася вярнуцца да музыкі? Ну так, паўза, канешне, была. Некалькі гадоў я не займаўся музыкай зусім, але потым песню не задушыш, не заб'еш, канешне. І гэта, яно проста ідзе з цябе, і садзішся і пачынаеш спрабаваць, нешта атрымліваецца. Ось, але так, гэта маё хобі, гэта маё хобі з дзяцінства і без фанатызму. Але, дарэчы, у такія часы пандэміі, калі ўсе сядзяць па дамах, я вельмі ўдзячны лёсу, што у меня такое хобі ёсць. І можна займацца гэтым бясконца. І зусім гэта не турбуе, не хвалюе, табе не патрэбна кудысьці ісці кожны раз. І вось гэта вельмі добры занятак. Слухай, ну, ты шмат песень ужо за гэты час карантыну напісаў? Ну, так, набярэцца на добры альбом, які я планую, дарэчы, выпусціць. Слухай, то бок, тое, што мы ўжо пачулі, гэта палова таго, што насамрэч створана, я так разумею, і гэта ўсё будзе ўжо вось фізічна ў альбоме, і як хутка ты гэта збіраешся зрабіць? Ну, цягам прыкладна месяца. Мне трэба дарабіць старыя нейкія мелодыі. Ось, і буду выкладаць. Я думаю, змясціць всё на гэтых платформах стрімінгавых, якія зараз гэта не праблема, гэта робіцца вельмі хутка. Ось, і паспрабую некалі падаць тут, напрыклад, на радыё BBC. Ёсць такія там аддзелы, мы шукаем таленты маладыя. Ось, ну, паспрабую куды-небудзь. Слухай, тое, што ты зараз робіш, гэта ёсць нейкі працяг для цябе, уласна, ад Herpes Salon, ці ты вось нейк па-іншаму зараз всё вызначаеш і нейкую іншую думку гэта ўсё укладаеш? Ну, тут, канешне, я раблю ўсё сам, і таму гэта чыста ўсё, што ідзе з маёй душы, з маёй галавы, з нейкага такога досведу, ўсё ад сабе. Натуральна. І пра што зараз твая музыка, Костя? Пра што? Ну, канешне, апошнія падзеі паўплывалі на свет адчування такое, што, напрыклад, ты плануеш нешта, жывеш жыццём такім размераным, разважлівым, потым бац, усё мяняецца, прылятае, як кажуць зараз, чорны лебедзь,
І ты разумееш, што планы будаваць гэта добра і цікава, але яны могуць змяніцца ў любы момант. Ось. І наше жыццё, яно як атрымаецца як нейкая азартная гульня, якую мы кожны гуляем, і у працэсе мы нешта набываем, канешне, але ў выніку мы страцім усё. Вось такія сумныя бываюць думкі. Вось. Але гэта не повод зусім сумаваць ці не повод для тугі. Калі гэта ты усведамляеш добра і прымаеш, жыць становіцца наадварот больш лягчэй, как мне здаецца. Угу. Слухай, ну так, у тебе такія дарослыя, сапраўды там, гэтыя ўсе моманты. Ну, уже не хлопчик. Слухай, Херпі Салон у свой час граў брит-поп, так? І ты такі раз і трапляеш вось у краіну, Брытанію, так? Дзе вось гэтая музыка нарадзілася, дзе ўвогуле тысячу рознай музыкі, і ты вось што адчуваў, калі атрымаў магчымасць, ну, напэўна, наведваць там самыя крутыя канцэрты, фестывалі, і на гэта не трэба было там планаваць там год, так, як мы там плануем часам нейкія канцэрты, а можна ўзяць, пайсці, вось, калі ў твоім горадзе нехта іграе, ці там недзе побач. Ну, насамрэч так. Дарэчы, я жыву ў такім месцы, гэта горад зусім невялікі, я б сказаў, Абердын, ён кшталту Бабруйска. Нормальны горад, вялікі. Нормальны, так, але зоркі прыязджаюць зусім мала. Калі ты жадаеш патрапіць на добры канцэрт, то трэба ехаць там ці ў Эдинбург, ці Глазга. Ось, там праходзяць добрыя канцэрты. Але я скажу зараз страшную рэч, што я не вельмі люблю жывыя канцэрты. Да ты што? Так. Я схадзіў толькі два разы за гэтыя гады ў Абердын, прыязджалі Фуалс і Магуайр. Вось мне, конечно, спадабалася. Вось. Класна. А ты сочыш за тым, што адбываецца ў беларускай музыцы зараз? Вось, ці можаш адзначыць нейкія плыні, якія табе падабаюцца? І ці ты задаволены тым, што тут ўсё ж жыццё працягваецца, ну, ў плане музычнага жыцця? Ну, мне здаецца, што музычнае жыццё ў Беларусі не вельмі адрозніваецца ад музычнага жыцця ва ўсім свеце. Тыя ж тэндэнцыі зараз з сучаснымі тэхналогіямі ўсё настолькі пераплецена, і нам не трэба чакаць, напрыклад, як раней, дзесяткі гадоў таму, каб нейкія плыні дашлі да нас. Усё праисходзіць імгненна. І таму я лічу, што ўсё, і то, што я бачу, гэта ўсё ў плыні сучаснай музыкі. Ну, класна. Слухай, давай мы зараз паслухаем тое, што ты запісаў, таму што ты такі класны сюрпрыз падрыхтаваў. Распавядзі, як ты гэта ўсё прыдумаў, таму што зараз... Ну, просто я даведаўся, што трэба будзе для перадачы зрабіць нейкія такія кшталту лайва, такое выкананне песні. Ось. А так, што я раблю ўсё сам, і ў мяне няма іншых музыкаў, акрамя мяне, сыграць адразу ўжывую мне не атрымаецца. Ось. І я падумаў, што можна зрабіць такі, як бы мовіць, відэакліп. Ось. Я ніколі, скажу чэсна, ніколі не рабіў да гэтага. Ось была моя такая першая спроба. Ось, паглядзіце. І песню нам яшчэ прадстаў, калі ласка. Песня называется «Гэмбл». Гэта, што можна перавесці як азартная гульня. Так, гэта я пра гэта ўжо казаў. Ну, і асноўная думка, я б сказаў, што асноўны пасыл – гэта абарона сабе ад самога сабе. Вот гэта вы убачыце ў кліпе. Клас, паехалі. Константин Карман, такога вы не чулі?
Гэта музычная рубрика «Такога вы не чулі». Сёння наш гость Константин Карман, экс-удзельнік гурта «Herpes Salon». Гурта гэтага даўно ўжо няма. Слухай, колькі ўжо гадоў? 5? 6 гадоў мяне ўжо няма ў краіне. О, Боже. Так. Час бяжыць настолькі хутка. І цікава, што чым сталейшы ты, тым хутчэй бяжыць час. Ну, бачыш, як цікава сапраўды. Слухай, як твае калегі па Herpes Salon успрынялі твою сольную творчасць? Я ведаю, што Олег жа таксама перыядычна нешта выкладае, перыядычна спрабуе нешта рабіць. Ну, вось раскажы фідбэк. Мы падтрымліваем адно аднаго. Усё у нас адносіны вельмі добрыя. Ніякіх не было ні сварак, нічога. То бок, у прынцыпе, Herpes Salon распаўся таму, што ты з'ехаў. Я так разумею, што калі б ты застаўся, гурт бы працягваў існаванне, ці не? Ну, магчыма, так. Гэта была адна з прычын, конечно. Натуральна, мы далёка цябе. Дык што, все падтрымліваюць, все кажуць: Костя, давай наперад, выпускай альбом. Ну, так, чаму не? Калі ёсць што паказаць, можна паказаць. Дарэчы, думаў я таксама наконт псевданіма, чаму я называю сваім імём. Ну. Натуральна. Але хлопцы тут мне сказалі, мае калегі па працы: «Навошта табе псевданім? У цябе такое прикольнае прозвішча, выкарыстоўвай яго, у цябе гатова». То бок ты будзеш проста Карман і ўсё, да? Так. Я могу сказаць, што ў дзяцінстве, канешне, трохі у мяне было, я так саромеўся свайго прозвішча. Мне не вельмі падабалася, чаму такой благородны, як Богданович, ці Краткевич, ці Гарэцкі. Карман, ну, кішэня, па сутнасці. Але потым мне оно пачало падавацца, мне падабаецца, што там ёсць слово «карма» зашифраванае. Я тут всем і кажу вот это слово «карма». Ось, і так, калі пачаў выбіраваць, разумею, што на Захадзе, напрыклад, гэта прозвішча цалкам натуральна, усё ўспрымаюць вельмі добра. Амаль што нямецкае. Амаль што нямецкае, галандскае, іспанскае. Слухай, класна. Ты мне скажы такую рэч, ты ўвогуле ностальгуеш, дадому прыязджаеш калі-небудзь, бо мы з табой ўсё жывем у адным раёне, але я цябе ні разу не сустракала. Конечно, вельмі такія добрыя сувязі і добрыя сувязі з радзімай, і мне неабходна просто бываць на радзіме. І я вельмі перажываю, што ўжо не быў дзесьці месяца 4 альбо 5, даволі цяжка. Ось, але як толькі самалёты залятаюць адразу паляціш. Добра, Костя, я вельмі была рада цябе ўбачыць. Я вельмі рада, што ты вярнуўся да музыкі. Праўда, я бачу лайкі, якія ставяць твае сябры. Так, і все сапраўды натхнёныя тым, што вось зноў у Беларусі будзе добрая беларуская музыка, чарговая добрая беларуская музыка. Дзякую. Жадаю, каб хутка выйшаў альбом, каб мы яго ўсе зацанілі, слухалі. Вось. І нагадаю, што гэта музычная рубрика «Такога вы не чулі». Наш гость Константин Карман, музыка з Шатландыі, але сапраўдны беларус. Шчасліва. Дзякую вялікі. Бывайце.